Кніга прарока Ізакіэля, раздзел 20. І сталася 7-го года, 5-го месяца, 10-го дня таго ж месяца, прыбылі некаторыя са старэйшын Ізраіля, каб парадзіцца з Господам, ды селі яны перада мною. І прамовіў Господ да мяне гэтыя словы. Сын чалавечы, кажы старэйшынам Ізраіля і скажы ім, гэта кажа Господ Бог. Ці вы прыйшлі запытацца ў мяне? Жыву я, не адкажу вам, кажа Господ Бог. Ці ж будзеш судзіць іх, ці будзеш судзіць, сын чалавечы? Пакажы ім агіднасці бацькоў іх і скажы ім, гэта кажа Господ Бог. У той дзень, калі я выбраў Ізраэль і падняў руку маю, прысягаючы нашчадкам дому Якуба, і з'явіўся ім у зямлі егіпецкай, ды падняў руку маю, прысягаючы на іх карысць і кажучы, я, Господ, ваш Бог, у той дзень я падняў руку маю да іх, каб вывесці іх з зямлі егіпецкай у зямлю, якую ім выбраў, якая ацякала малаком і мёдам, якая вылучаецца пасярод усіх земляў. І сказаў я ім, хай кожны выкіне агіднасці з вачэй сваіх, і не апаганьвайцеся ідаламі егіпецкімі. Я, Господ, Бог ваш. І ўзбунтаваліся яны, і не захацелі мяне слухаць. Не адкінуў ніхто агіднасці з вачэй сваіх, і не пакінулі ідалаў егіпецкіх. І вырашыў я выліць гнеў свой на іх, ды спагнаць абурэнне сваё на іх у зямлі Егіпта. І зрабіў я дзеля імя майго, каб не было яно зняважана на вачах паганаў, сярод якіх знаходзіліся і сярод якіх я з'явіўся ім, каб вывесці іх з зямлі егіпецкай. І я вывеў іх з зямлі егіпецкай і завёў у пустыню. І даў ім прыказанні мае і аб'явіў ім законы мае, каб, спаўняючы іх, чалавек жыў сярод іх. Акрамя таго, даў ім і суботы мае, каб былі знакам паміж мною і імі, і каб ведалі, што я Господ, які іх асвячае. І дом Ізраіля ўзбунтаваўся супраць мяне ў пустыні. Не жылі яны паводле прыказанняў маіх, і законы мае адкінулі, спаўняючы якія, чалавек жыць імі будзе. І суботы мае надта апаганілі. Дык я сказаў, што вылью абурэнне маё на іх у пустыні і іх знішчу. І зрабіў я паводле імя майго, каб не было яно зняважана перад народамі, з якіх я вывеў іх на вачах іх. Але падняў я таксама руку сваю супраць іх у пустыні, каб не ўводзіць іх у зямлю, якую я даў ім, якая ацякае малаком і мёдам, выбраніцу з усіх земляў. Бо адкінулі яны законы мае і не спаўнялі прыказанняў маіх, і суботы мае апаганілі, бо ішло за ідаламі сваімі з сэрца іх. І пашкадавала вока маё іх, каб не вынішчыць іх, і не выгубіў я іх у пустыні. Сказаў жа я сынам іх у пустыні, не хадзіце паводле пастаноў бацькоў вашых, і не пільнуйце іх загады, ды не апаганьвайцеся ідаламі іх. Я, Господ, Бог ваш, жывіце паводле прыказанняў маіх, і законы мае пільнуйце і выконвайце іх. І святкуйце суботы мае, каб былі яны знакам паміж мной і вамі, і каб ведалі вы, што я, Господ, Бог ваш. І супрацівіліся мне тыя сыны, не жылі паводле прыказанняў маіх, і не захоўвалі законы мае, каб спаўняць іх. Калі іх спаўняе чалавек, то ён жыве імі, і апаганілі суботы мае. І я вырашыў, што вылью абурэнне маё на іх, і ўчыню гнеў мой над імі ў пустыні. Але адвярнуў я руку сваю і вырашыў дзеля імя майго, каб не зневажаць яго на віду народаў, ад якіх я вывеў іх на вачах іх. І зноў падняў я руку маю на іх у пустыні, каб разагнаць іх паміж народаў і раскінуць па чужых землях. За тое, што законы мае не спаўнялі, і пагардзілі маімі прыказаннямі, і суботы мае апаганілі, і на ідалаў бацькоў сваіх яны падымалі вочы. Дзеля таго я і даў ім законы нядобрыя і пастановы, паводле якіх не маглі жыць. І я апаганіў іх ахвярамі іх, калі яны ахвяроўвалі ўсё, што першароднае, каб абудзіць у іх страх, ды каб даведаліся, што я Господ. Дзеля таго кажы, сын чалавечы, дому ізраільскаму, і кажы ім, гэта кажа Господ Бог. Яшчэ і тым зняважылі мяне бацькі вашы, калі выракліся яны мяне, пагарджаючы мною. І калі я ўвёў іх у зямлю, над якою я ўзняў руку маю, каб даць яе ім, убачылі яны кожны ўзгорак высокі і кожнае густалістае дрэва, і ўсклалі там свае ахвяры, і выкрикалі гнеў там ахвярамі сваімі.
і там ускладалі свае пахкія ахвяры і ўчынялі ўзліванні свае. І я казаў ім: што ёсць той узгорак, на які вы ўзыходзіце? І называюць яго ўзгоркам аж па сённяшні дзень. Таму скажы дому Ізраіля: вось што кажа Господ Бог. Канешне, шляхам бацькоў вашых вы апаганьваеце сябе і распуснічаеце з іх ідаламі. І пры ўскладанні дароў вашых, калі праводзіце сыноў вашых праз агонь, вы апаганьваецеся з усімі ідаламі вашымі аж па сённяшні дзень. Ды я адкажу вам, дом Ізраіля. Жыву я, кажа Господ Бог, не дазволю, каб вы ў мяне шукалі парады. І тое, што вам на думку прыходзіць, не станецца ніколі, калі вы кажаце: будзем як народы і як плямёны з іншых земляў служыць дрэву і каменю. Жыву я, кажа Господ Бог, я буду валадарыць над вамі моцнай рукою і плячом узнятым, ды са страшным абурэннем. І выведу вас паміж народаў, і збяру вас з земляў, у якіх вы былі параскіданы, моцнай рукой і ўзнятым плячом і са страшным абурэннем. І прывяду вас у пустыню тых народаў, і буду вас судзіць там да твару тварам. Падобна, як судзіў я вашых бацькоў у пустыні землі егіпецкай, так і вас судзіць буду, кажа Господ Бог. І правяду вас пад палкай маёю, і правяду вас у путах запавету. І аддзялю ад вас парушальнікаў і бязбожнікаў, і выведу іх з зямлі, дзе пражываюць, і ў зямлі Ізраіля не ўвойдуць яны, і даведаецеся вы, што я Господ. Ды вось дом Ізраіля, гэта кажа Господ Бог. Хай кожны ідзе за сваімі ідаламі і служыць ім. Але потым ці не будзеце слухаць мяне, і ці ўжо болей не будзеце апаганьваць маё святое імя вашымі ахвярамі і вашымі ідаламі. Бо на святой гары маёй, на высокай гары Ізраільскай, кажа Господ Бог, там увесь дом Ізраіля будзе мне служыць. Усе, кажу, што на зямлі, на якой будуць мне спагадныя. І там буду шукаць вашых ахвяр і першых дароў вашых ва ўсіх асвячэннях вашых. Прыму вас як мілы пах, калі выведу вас пасярод чужых народаў і збяру вас з тых земляў, у якіх вы былі параскіданыя. І асвячуся ў вас перад вачамі гэтых народаў. І будзеце ведаць, што я Господ, калі прывяду вас у зямлю ізраільскую, у зямлю, за якую падняў я руку сваю, каб даць яе бацькам вашым. І ўзгадаеце там шляхі вашы ды ўсе злачынствы вашы, якімі вы апаганіліся, і самі адчуеце гідкасць да сябе, калі падумаеце аб усіх вашых ліхотах, якіх дапусціліся. І даведаецеся, што я Господ, калі спагадаю вам дзеля майго імя, не дзеля вашых ліхіх шляхоў ды вашых найгоршых злачынстваў, дом Ізраіля, кажа Господ Бог. І прамовіў Господ да мяне гэтыя словы: сын чалавечы, звярні аблічча сваё на поўдзень і яшчэ крыху больш на поўдзень, і праракуй супраць лесу зямлі Нагэб, і скажы лесу Нагэба: слухай слова Господа. Вось што кажа Господ Бог. Вось распалю ў цябе агонь, ды згарыць у цябе кожнае зялёнае дрэва, і кожнае дрэва сухое. Полымя пажару будзе нязгасным, і згарыць у ім усё, пачынаючы ад поўдня аж да поўначы. І кожнае цела ўбачыць, што я, Господ, запаліў яго, і яно не згасне. І сказаў я: о, Господі Боже, яны кажуць пра мяне, ці ён не прыпавесці расказвае?